Прывітанне, сябры! Гэта добры канал, праект «Гісторыя без межаў» і я, Лявон Казакоў. Здаецца, нарэшце вясна ў поўнай меры ўступіла ў свае правы на беларускай зямлі. А гэта значыць, што настае час падарожжаў і вандровак. Вось і сёння каманда праекта «Гісторыя без межаў» нарэшце вырашыла выбрацца за межы мінскай кальцавой дарогі. Праўда, пакуль што не надта далёка, кіламетраў гэтак на 10, але ж галоўнае пачаць. І сёння мы запрашаем вас завітаць у адно з самых яскравых ды атмасферных месцаў мінскага наваколля Прылукі, дзе размясціўся старажытны палацава-паркавы комплекс, які ў нашыя дні прынята звязваць з прадстаўнікамі славутага роду гутэнчапскіх. Хаця, па праўдзе, не толькі яны прыклалі свае рукі да ўзнікнення гэтага гістарычнага помніка. І таму сёння пагаворым пра гісторыю гэтага месца, пра легенды ды міфы з ім звязаныя, пра яго вялізнае значэнне ў кантэксце нараджэння беларускага кінематографа, а таксама пра тое, як парою і каларадскі жук можа дапамагчы ўратаваць гістарычныя помнікі. Пра ўсё гэта ды не толькі пагаворым у бліжэйшыя некалькі хвілін. Заставайцеся разам з намі. Першымі вядомымі ўладальнікамі гэтага месца былі прадстаўнікі шляхецкіх радоў есманаў і горскіх. Крыху пазней Прылукі сталі ўласнасцю рода Статкевічаў. Адна з яго прадстаўніц Ганна Статкевіч у 1635 годзе пабудавала тут праваслаўны манастыр, які хаця і быў каменны, але прастаяў усяго толькі 105 гадоў. У 1740 годзе ён быў разбураны пры загадкавых абставінах. Ну а новыя ўладальнікі Прылукаў, шляхцішы івановскія, пабудавалі на яго месцы каменны замак. Менавіта з гэтым замкам і звязаная гісторыя першага прывіда Прылукаў, якую яшчэ апісаў у сваіх баладах славуты беларускі ды польскі паэт-рамантык першай паловы 19 стагоддзя Антоній Эдвард Адзінец. Паводле яго, пры будаўніцтве замка ў сцяну была замураваная маладая дзяўчына, нявеста аднаго з будаўнікоў. Гэта было зроблена, каб забяспечыць трываласць сценаў замка. Так гэта ці не, дакладна невядома. Тым больш, што і ў наступныя стагоддзі гэты замак неаднойчы гарэў ды разбураўся. Але тым не менш да гэтага часу ходзяць чуткі, што час ад часу ў наваколлі з'яўляецца прывід маладой дзяўчыны. Так што хто ведае. Наступным кандыдатам на пачэсную пасаду галоўнага прывіда Прылуцкага палаца з'яўляецца адзін з апошніх прадстаўнікоў рода Вішнявецкіх Томаш, які тут пражыў некаторы час. Паводле старажытных паданняў, гэта быў вельмі своеасаблівы чалавек, які меў вельмі дзіўнае нават для свайго часу хоббі. Ён збіраў не маркі ці матылькоў, а калекцыяніраваў муміі сваіх забітых ворагаў, якія ён размяшчаў у крыштальных дамавінах па ўсім палацы. Лічыцца, што дагэтуль яго прывід блукае тут па калідорах. Да шэрагу іншых злачынстваў Томаша адносяць таксама і забойства ягонай жонкі Цэцыліі, якая знікла пры загадкавых абставінах неўзабаве пасля таго, як здрадзіла Вішнявецкаму. Існуе меркаванне, што і яна папоўніла спіс прывідаў Прылуцкага замка, як і брат Томаша Францішак, які быццам бы да гэтага часу шоргае сваёй шабляй па падлозе Прылуцкага палацу. Так што куды там той Трансільваніі да Прылукаў? Тут містыка літаральна на кожным кроку. Што ж, вернемся ад справаў паранармальных да рэчаіснасці. У 1815 годзе Прылуцкі палац перайшоў у якасці пасагу Людвікі Івановскай да яе мужа Францішка Ашторпа. Сын Францішка, Лявон Ашторп, быў камандзірам палка жандараў у войску Напалеона. Ды і таксама лічыцца, што быў даверанай асобай французскага імператара. Пасля паражэння Напалеона Лявон Ашторп вярнуўся па амністыі Аляксандра I
на радзіму. Пан Ашторп любіў пагуляць, таму здаралася, што госці ў яго балявалі тыднямі і нават месяцамі. Разам з тым, Лявон Ашторп быў вельмі жорсткім гаспадаром у дачыненні да сваіх сялянаў. Нездарма ягоны вобраз выкарыстаў Владзімір Караткевіч у якасці прататыпа да аднаго з негатыўных персанажаў рамана «Каласы пад сярпом тваім» пана Канстанціна Кроера. Прынамсі, Караткевіч перайначыў адносна Кроера эпіграму, якую напісаў у 1851 годзе Ігнат Легатовіч пра смерць Лявона Ашторпа. У той эпіграме быў такі змест. Маўляў, смерць Ашторпа прыўнясе ў яго маёнткі глобальныя змены. Паны перастануць піць, ну а сяляне пачнуць есці. Калі Лявон Ашторп любіў пагуляць, то ягоны зяць, якому ў спадчыну перайшоў прылуцкі маёнтак, Атон Горват, быў наадварот чалавек рацыянальны, гаспадарлівы і нават прагматычны. Ён быў вядомы як таленавіты аграном, но ў Прылуках ён перабудаваў палац у стылёвым неагатычным стылі, а таксама пабудаваў аранжарэю з садам. І трэба ж было такому здарыцца, што ў 1868 годзе уся праца Атона Горвата пайшла попелам. Пабудаваны з такой любоўю і стараннасцю палац раптоўна згарэў. Вось і давялося ў 1872 годзе прадаць яго графу Эмерыку фон Гутенчапскаму. Гэта быў вельмі вядомы чалавек у межах усёй расійскай імперыі. Нейкі час ён быў пецярбургскім віцэ-губернатарам, а таксама займаў пасаду старшыні камітэта па лесу пры міністэрстве дзяржаўных маёмасцяў. Але ў выніку пасварыўся з імператарам Александром II і вярнуўся на радзіму, дзе і зарэкамендаваў сябе як паспяховы калекцыянер. Нашчадкі графа Эмерыка зарэкамендавалі сябе як руплівыя і старанныя гаспадары. Да гэтага часу шматлікія будынкі ў Прылуках звязваюць наўпрост з іх імёнамі. Ну а вось сярэдзіна 20-го стагоддзя выдалася для прылуцкай сядзібы часам складаным і неадназначным. На пачатку, як быццам бы, усё складвалася няблага. Пасля рэвалюцыі улады БССР асабліва сядзібу не чапалі. Больш за тое, у 1926 годзе тут здымалася адна з першых беларускіх кінастужак «Лясная быль» рэжысёра Юрыя Тарыча. Падчас Другой сусветнай вайны нямецкія акупацыйныя ўлады размясцілі тут рэзідэнцыю гаўляйтара Вільгельма Кубе. Ну а канец вайны маёнтак сустрэў у напаўразбураным стане. Пасля існавалі нейкі час пэўныя сумненні ў неабходнасці аднаўлення і рэстаўрацыі сядзібы, але яе выратаваў зусім нечаканы персанаж – Каларадскі жук. Пасля вайны Каларадскі жук распачаў пераможнае шэсце па нашых бульбяных палетках. Настолькі, што для вырашэння гэтай праблемы давялося ствараць цэлую навукова-даследчую станцыю. А вось дзе яе размясціць, так і не прыдумалі, пакуль не прыгадалі пра прылуцкую сядзібу. Ну а крыху пазней яе перадалі ў ведамства Інстытута аховы раслін, які ўласна і размяшчаецца ў ёй да сённяшняга часу. Вось такая атрымалася гісторыя Прылуцкага палацу. Ну а пра іншыя цікавыя факты, падзеі і асобы, звязаныя з беларускай мінуўшчынай, вы даведаецеся ў нашых наступных відэа. Ну а мне засталося толькі дадаць, што не забывайцеся паставіць лайк, калі вам спадабаўся гэты ролик, ну а таксама падпісацца на наш канал. Сёння разам з вами быў Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Да наступных сустрэчаў!